Вітаю зноў усіх, хто тым ці іншым спосабам, але ўсё ж такі патрапіў на гэтую трансляцыю або глядзіць у запісе. Пачынаем, як звычайна, штотыднёвую, скажем так, разважальна навуковую телепередачу пра тое, як трэба жыць у сучасным жыцці. Жартую. Просто абгаворым некаторыя навіны, хаця іх так не вельмі багата, але штосьці цікавага, мабыць, атрымаецца, скажем так, вывесці. Калі штосьці не так з гукам, калі ёсць хтосьці ўжо прысутні, напішыце, таму што трошкі, бачыце, дыслакацыя змянілася, але наладкі нічога не мяняў, таму ўсё мае быць, в прынцыпе, плюс-мінус нормально. Па навінах. В прынцыпе, навінаў не так багата. Трамп нічога не рабіў, ніякіх заяваў, нідзе не выступаў, таму па факту ніякіх навінаў не адбылося. Ось, як нічога не рабіў і Путін, нічога не рабіў і Зеленскі, па факту, там нідзе не прыймаў удзелу ва всякіх мерапрыемствах, але, скажем так, ішлі такія навіны пабочныя, калі можна так сказаць, ось, другарадныя, але пры гэтым якія даволі ўсё адно ўплываюць на стаўленне тых ці іншых асоб на тое, што адбываецца. Вітаю Дар'ю Кірі, якая ўжо 4-й месяц спансаруе мой нікчэмны канал. Жартую. Канал не нікчэмны. Вельмі нікчэмны. Што цікавага адбылося з таго, што я, прынамсі, пайшоў на гэтым тыдні стасоўна нейкай там міжнароднай палітыкі. Розныя усялякія, якіх называюць у сродках масавай інфармацыі, сігналы надыходзяць з Белага дому, і ўсе яны, некаторыя з іх нават супярэчаць адзін аднаму. Па-першае, што там пісалі, не памятаю, якое саме выданне, ці Вашингтон Пост, ці Wall Street Journal, пісалі, што типа незадаволены Трамп тым, што адбываецца, і калі нічога не станецца, а ў панядзелак, я вам нагадаю, сплывае ўжо час тых самых 2 тыжняў, якія ён даў Пуціну, каб штосьці там надумаць. Я ўпэўнены, што там нічога не адбудзецца і нічога там не надумаецца. Ось, і незадаволены, і типа, калі нічога не адбудзецца, типа, Трамп можа проста выйсці з гэтых перамоваў, пра што ён неаднаразова ўжо казаў, што нібыта, калі вы не хочаце дамаўляцца, я таксама не буду з вами размаўляць, рабіце там, што хочаце, там трошкі паграйцеся, паваюйце, а потым, калі вы ўжо там захочаце штосьці рабіць, тады я з 2 ног у гэтую справу як уварвусь, як скончу ўжо 7-ю, а мабыць на той момант уже 8-я або 9-я будзе вайна, якую спыніць Трамп. Ось, і як все гэта спыніць, і ўсё, і прэмія, Нобелевская прэмія міру нікуды ад яго ўжо не ўцячэ. Ось, але пры гэтым ёсць і пэўнае незадаволенне некаторых, скажем так, высокапастаўленых чыноўнікаў таго ж самага Белага дому, з аточення таго ж самага Трампу, якія таксама выказваюцца незадаволенымі дзеяннямі Еўропы, якая нібыта сваёй падтрымкай Украіны не дае Трампу уварвацца з 2 ног у гэты перамоўны працэс і скончыць уже 125-ю вайну, якую Трамп сваім уплывовым рашэннем прыпыніў. Так, штосьці там Дар'я Кіря написала, але яно штосьці заблакавалася Ютубом. Зараз мы гэта паглядзім. Там все амерыканскія суспільства хароняць Трампа. Ну, я зрабіў, каб я трошки налаштаванні, якія змяніў у чаціку, тому
показала его в самому чаце ў браузере. Так, незадаволенасць гэта таксама незадаволенасць дзеямі Трампа адна з тых таксама часцін складавых, или можна так сказаць, того, што адбываецца, таму што грамадства, супольнасць амерыканская вельмі незадаволеная тым, што адбываецца. Тым, што слова іхняга патужна лідара не зусім супадаюць з дзеямі іхняга патужна лідара. І звычайна гэта выклікае незадаволенасць, таму што Трамп багата абяцае дзейнічаць нават супраць уласна самой Расіі, але пры гэтым не дзейнічае супраць самой Расіі, а так, скажем так, ускосна дзейнічае нават супраць умоўных саюзнікаў Расіі. А уласна там адзінае, што ён зрабіў адзіны ціск, які ён стварыў за апошнія тыдні, гэта тое, што ён увёў мыта супраць Індыі за тое, што Індыя закуповвае расійскую нафту і газ. Все, больш Трамп по факту нічога не зрабіў. Заявы і словы мы не будем браць у разрахунак, тому што яны по факту ні на што не ўплываюць. І месяца 3, напэўна, таму бачыў я гэтае самае нейкае зведзенне пытанняў, што за апошнія там 60 ці хуй зна сколькі ўжо гадоў Трамп на той момант маў самы вялікі адмоўны рэйтынг сярод прэзідэнтаў праз паўгады свайго прэзідэнцтва. Звычайна, што Трамп пра ўсё гэта кажа, што гэта ўсё fake news. I'm a great president of the United States. Звычайна гэта ўсё маячня, бо як мы з вамі уже неаднаразова казалі і зважалі на гэта, што ён жыве ў нейкім сваім усесвеце, які ён сам сабе пабудаваў, у якому ён самы ўплывовы персанаж на гэтай планеце. І ніхто, ніякі іншы персанаж не зможа яго, скажем так, перапатужнічаць па сваёй уплывовасці. Але по факту ўсё не так. Звычайна, што Трамп ўсё скасоўвае, ўсё кажа пра тое, што гэта ўсё там тэорыі змову, што яго там усюды падстаўляюць, усюды яго выстаўляюць у нейкім паганым свеце, а ён увогуле такі цудоўны, і ўжо 6 войнаў ён спыніў проста сваім уласным бажаннем. Індыя не підтримала яго заявку на пісмейкера Нобелевскай прэміі. Не ведаю на гэты рахунак. В прынцыпе, мабыць, до наступнага эфіру я падгатуюсь, і я пагуглю і пачытаю, в прынцыпе, як адбываецца вось гэта уручэнне гэтай Нобелевскай прэміі, як, в прынцыпе, гэта ўсё працуе, каб ужо давесці да вас гэту інфармацыю, каб ужо канчаткова зразумець, чаму Трамп не атрымае гэтую прэмію ніколі. Потому што грошай, мабыць, не выстачыць усіх падкупіць. Усім уебе мыта атрымае Нобелевскую прэмію мыта. Я толькі што прыдумаў такую. Трамп можа атрымаць Нобелевскую прэмію мыта, калі такую раптам увядуць. Таму што, реально тое, што ён сам сабе там малюе ў сваёй амаль што 80-гадовай галаве, не зовсім супадае з тым, як, в прынцыпе, гэта ўсё адбываецца ў рэальнасці. І няма чалавека, які б мог бы яго да гэтай рэальнасці павярнуць. Хаця час ад часу там прасочваюцца некаторыя думкі, ідэі, якія нібыта хтосьці яму падкідае, і ён іх, скажем так, зацверджвае. Так, напрыклад, на гэтым тыдні з'явілася навіна пра тое, што Амерыка пагадзіла продаж еўрапейскім саюзнікам для перадачы потым у краіне 3350 ракет ЕРАМ, ці ЕПАМ, не памятаю, крацей,
ахуенні ракеты на 400 километров летять. Ось, і 3350, гэта вам не это самае, не хуй в стакане. Ось, плюс потым яшчэ з'явіліся навіны, што там, здаецца, Данія ці якая іншая еўрапейская краіна таксама закупіла дакладней атрымала дазвол на продаж Спалучанымі Штатамі гэтай краіне для падальшай перадачы ў краіне запчасцінаў для комплексаў Patriot, што таксама вельмі неабходна, таму што, скажем так, за гэтымі комплексамі палююць, іх спробуюць знішчыць, і звычайна, што хутчэй за ўсё час ад часу іх трэба рамантаваць. Да нават проста праз тое, што пастаянна гэта ўсё ужываецца, ось яно можа дзесьці выходзіць з ладу, таму маць запчасціны вельмі карысна. Ось, тому, здаецца, як бы і пагаджае Трамп некаторыя рэчы такія, хаця яны хутчэй за ўсё больш павязаныя з тым, што гэта, скажем так, usually бізнес. Ось, і, типу, не такія сумы, каб там ужо вельмі ўжо быць бізнесоўцам. Ось, але, скажем так, добра, што хаця б з такімі краплямі, калі можна так сказаць, штосьці адбываецца, штосьці ва ўкраіну будзе паступаць, няхай там нават і праз еўрапейскіх партнёраў, а не беспасярэдня праз Спалучаныя Штаты. Рэчы, вось зараз згадалася мне, штосьці усе забылі пра угоду з капалінамі. Што з ёй сталася? Бо раптам Трампу перасталі быць цікавыя украінскія карысныя капаліны, і прэмія міру неяк больш яго пачала цікавіць, чым вось гэта. Ось, і штосьці вось там пра гэты супольны фонд, пра які там штосьці казалі, таксама штосьці неяк гэта ўсё заглохла, што паказвае на тое, што доўгастраковая памяць у Трампа трошкі у 79 гадоў ўжо трошкі не так працуе, як хацелася. Вітаю таксама пана Ікса. Ён там вельмі хацеў вось гэты фонд, і нібыта вось мы там будзем прадаваць вось там у рахунак вось гэтага фонду, там, які там створыцца. Ось, але штосьці пра гэта таксама заглохла. Узгадалася мне такая камічная прэмія, якую ўручаюць таксама, ось, як і Нобелеўскую, але называецца яна Шнобелеўская прэмія. Ось, яе ўручаюць за усялякія дурныя дзеі, за усялякія глупствы, маячню, такую самую, можна сказаць, адвертую. Ось, і у назве, в прынцыпе, я і згадаў пра гэта, што Трамп са сваім гэтым паралельным усесвітам можа атрымаць, уласна, гэтую прэмію. Прынамсі, можа прэтэндаваць на тое, каб яе атрымаць, і, в прынцыпе, на мой погляд, усе шансы атрымаць гэтую самую Шнобелеўскую прэмію ён можа. Ну, гэта прэмія штосьці накшталт, калі ведаць, ёсць Оскар, а ёсць так званая прэмія Маліна, там, дзе за самыя горшыя гэтыя самыя ролі выдаюць таксама вынагароды. Нобелевская прэмія давно перестала бути тим, для чого вона з'явилася. Ну, так, яе, по факту, неяк я там глядзеў передачу, що яе выручаюць просто таму, каб просто банкі, у якіх ляжыць ось гэты некі там унёсак, і паклаў Нобель, каб ён не збанкратаваў, таму што там ужо адсоткаў, не памятаю, даволі даўно. Ён там, типу, зрабіў гэты ось унёсак, і, типу, як спадчыну сваю такую. Ось, і, типу, за усялякія вынаходкі навуковыя малі, типу, адсотак з гэтага укладу, типу, раздаваць.
Ну, а калі б вось гэтую нобелеўскую прэмію там не раздавалі, а вось у розных гэтых самых накірунках, так увогуле там ўжо такія адсоткі былі, што столькі грашей на ўсёй планеце няма. Таму вось яе ўручаюць. Таму што нобелеўская прэмія, як ведаеце, гэта не проста тыпу там табе там медалі, грамата, а гэта яшчэ і грошы. Прычым, наколькі я там памятаю, даволі маленькія. Што яшчэ цікавага адбылося? Адбылося тое, што прэзентавала Ўкраіна ракету ўласнага вырабніцтва. Альфред Нобель вынайшаў дынаміт та холодный шось. Я знаю, що ён дынаміт выгадаў і ось сам атрымаўшы, прадаўшы патэнт на яго вырабніцтва, ён зрабіў ось такую і ўнёсак у адзін з банкаў, не памятаю які, і тыпу сказаў, што тыпу хто там зробіць нейкія там вынаходкі навуковыя, тыпу з гэтага ўнёску штосьці там выплачваць. В прынцыпе, так вось нобелеўская гэтая прэмія і пачала існаваць. Ну, плюс-мінус неяк так. Дакладна там ужо я не беруся, бо даволі даўно я пра гэта ўсё. Косця фламінга дуже схожа на ракету Фау. В прынцыпе, це вона є. А так, в прынцыпе-то, як казаў баец РДК Хант, пахую на що яна схожа. Калі яму там казалі, що ён схожий на наркомана, ну, тому що ёсць там трошки його поводин. Ён сказал, что я готовый быть схожим на кого заўгодна. Там, на пінгвіна, еще там на наркомана, на солевіка, на будь-кого, калі гэта дапаможа мне перамагчы. Ось, і тут тое ж самае. Якая розніца, на што схожая гэтая фламінга? Галоўнае, каб яна ляцела, каб яна выконвала свае функцыі, і ўсё, і каб была, скажем, добрая ракета уласнага вырабніцтва. Да таго ж усялякія вось гэтыя двигуны пасля утилізацыі старых яшчэ там савецкіх ракет, яны ўсе засталіся ва ўкраіне, таму што двигун гэта ж не зброя. Ось, і таму іх таксама хутчэй за ўсё будуць выкарыстоўваць ось у канструкцыі гэтай самай фламінга. Мабыць, там розныя мадыфікацыі будуць рабіць і гэтак далей. Ось, але тое, што ўжо пачалося вырабніцтва ракеты, якая, дарэчы, на 4000 кіламетраў можа ляцець, гэта ўжо даволі такі станоўчы званочак. Ось, і так тут всялякія добрыя БПЛА кожнага тыдня там наведваюць Расію і бамбляць там ўсё, што можна. 17%, калі я не памыляюсь, калі там не збольшылася гэтае число. 17% нафтапераробчых потужнасцяў было ўжо знішчана добрымі БПЛА. Таму, калі тут яшчэ зараз фламінгі гэтыя пачнуць летаць, а тут яшчэ, я ўпэўнены, у хуткім часе Германія падключыцца, таму што яны там абяцалі таксама ўкласціся, ну, з разрахункам таго, што яны не могуць нібыта перадаць Таурус, але яны гатовы ўкладацца ў разробку і вырабніцтва уласна ўкраінскіх балістычных ракет, ну і там надгукавых ракет. Ось, і што, в прынцыпе, нават яшчэ зручней для Ўкраіны, таму што, скажем так, калі чакаеш, што Германія будзе штосьці даваць, там тыя ж самыя Таурусы, гэта адно, а калі ты можаш зрабіць гэта сам, гэта ўжо трошкі іншае. Калі ты можаш зрабіць сам, ты можаш проста там вкладаць у гэта грошы, закупаць матэрыялы і проста рабіць і рабіць. А калі хочаш рабіць больш, проста будуеш яшчэ там некалькі вырабніцтваў, ну і гэта мець тэхналогію па вырабніцтву чагосьці, гэта значна лепш, чым проста атрымліваць штосьці ўжо гатовае. Таму што тут ты можаш сам, скажем так, у залежнасці ад сваіх патрэбаў размяркоўваць фінансаванне гэтых праектаў, наколькі гэта табе неабходна, і ты хочаш там, умоўна кажучы, там 1000 ракет на месяц вырабляць, ты разумееш, што табе для гэтага патрэбна, і пачынаеш проста ў гэтым накірунку працаваць, будаваць гэта ўсё. Ось, таму в гэтым плане я лічу, што
гэта даволі такая добрая навіна. Хаця там пачалі усялякія страчы пра тое, што там нібыта гэтая фламінга коштуе больш, чым трэба. Нейкія там карупцыйныя звязкі, там хуя-маё, ну, в прынцыпе, звычайная маячня, якая адбываецца майже кожны раз, калі штосьці патрапляе, штосьці трапляецца, і камусьці гэта не падобаецца, яны пачынаюць усялякія тэорыі змоў у гэтым шукаць. Не так галавне, щоб літала, і щоб Адольфович адабраў. Ну, в прынцыпе, гэта ж уласнага вырабніцтва ракета. Таму, в прынцыпе, чаму Украіна мае запытваць у Спалучаных Штатаў, там, куды ёй можна пуляць сваёй уласнай ракетай. Бо, скажем так, Трамп там нацякаў на тое, што нібыта немагчыма перамагчы Расею, калі ты не можаш біць па Расеі. І пры гэтым забараняў ужываць амерыканскія ракеты у самай тым, каб біць па Расеі. Але пры гэтым, зноўку ж, на адном і тому ж тыдні ён сказаў, што немагчыма перамагчы Расею, не б'ючы па Расеі, і на гэтым жа самым тыдні ён пагоджвае продаж 3350 ракет, якія там на 400 кіламетраў могуць ляцець. Таму зноўку там ці то гэта там нейкае падвоенне асобы, ці што там у Трампа адбываецца, складана сказаць. Він якби побачив цю ракету, явно поставив би лайк. Ну, ракета як ракета. Ну, в принципі, мені, ну, это як згадував гэты серіал «Диктатор». І там этому диктатору не подобалось, що ракета має незагострений конець. Типу, що ну, это несерьезная ракета, тому що всі будуть думати, що це не ракета летить, а некий член. І казав, що треба зробити загострену. Хоча йому там науковці, які є там робили, кажуть, що ну, це ніяк не впливає, в принципі, на всі якості ракети. Тому як вона виглядає, в принципі, похую. Головне, каб яна виконувала свої функції, каб яна летіла, каб яна там вибухала і каб прилітала туди, куди треба. В принципі, гэта все, што ад яе вымагаецца. Так, што там у нас яшчэ? В прынцыпе-то па міжнародных навінах, калі ёсць у вас там нейкія тэмы, якія я не зачапіў, міжнародныя, плюс-мінус, пішыце. Чайчаці. Адным вокам чыткану, раптам не прасраць. Ну, ось, трошки пра беларускую тэматыку паразмаўляем. Ёсць такі беларускі палітык Павел Латушка. Пра выпуск грамадзян до 22 років. В прынцыпе, я не бачу ў гэтым нічога паганага, нічога дрэннага. Ну, людзі непрызыўнага ўзросту. Звычайна, што пэўная колькасць людзей гэтага ўзросту выйдзе з Украіны і ўжо не павернецца ў Украіну ніколі. Але таксама я ўпэўнены, што некаторая частка людзей выйдуць з Украіны для таго, каб потым у яе павярнуцца. Таму што, напрыклад, паехаць дзесьці ў Еўропу, каб там навучацца, я так разумею, гэта таксама было трошачкі прыкрыта праз там некаторыя пастановы. Людзі не маглі, сама мужчыны, хлопцы, скажем так, не маглі выехаць за мяжу, каб вучыцца ў еўрапейскіх інстытутах, у універсітэтах і так далей. Што насамрэч вельмі, на мой погляд, шкодзіць власна такому інтэлектуальнаму, калі можна так сказаць, развіццю краіны, таму што моладзь мае ўсё ж такі быць адукованай, таму што калі
скажем так, грамадства неадукованае, яно тупое і мала чым адрозніваецца ад рашкі. Ну, я не бачу ў гэтым праблему. Звычайна, што пэўная колькасць, скажем так, уцячэ. І з гэтага, мабыць, хтосьці, некаторыя там сілы будуць раздуваць там гэты самы мыльны пузыр. І казаць, што о, там зрабілі, выпусцілі, гэтых выпусцілі, а гэтых не выпускаюць. Ну, короче, будуць такія звычайныя гэтыя маніпуляцыі, канспірацыі. На мой погляд, гэта ўсё поўнае. Хто хоча быць у краіне, ён застанецца. Хто не хоча, той, будзе плысці і тануць там у тысе, будзе там $1000 аддаваць нейкім даўбаёвам, якія там дыстанцыйна будуць маршрут нейкі пракладаць там праз горы, там ведаю пра што там яшчэ. Ось, і будуць іх там лавіць. Таму, скажем так, калі хтосьці хоча уцякшы, яго нічога не стрымае. Для чого навчатися там тільки роблять з молоді дуже толерантних людей, і не тільки. Європейська освіта переоцінена, на мою думку. Ну, тут я не згодний. Скажем так, по-перше, там ти можеш навчатися, ну, там же нема предмету там толерантність. Обов'язково для атрымання вышэйшай адукацыі ёсць там ёсць предмет, які называецца толерантнасць. І калі ты не здаеш толерантнасць, ну, ты не атрымліваеш там гарвардскі дыплом. Ну, як по мне, гэта ўсё ж такі маячня, не трэба недаацэньваць еўрапейскую уласна навуковую сістэму. І у пэўных, скажем так, накірунках яна лепшая нават за украінскую. Таму што, напрыклад, большасць тэхналогій, калі браць там тую ж самую кібернетыку, напрыклад, яна ўсё ж такі больш сканцэнтравана ў Еўропе. Бо ніхто там не будзе весці гэтыя тэхналогіі ва ўкраіну, просто таму што постсавецкая краіна. Ну, нема зараз у свеце ніводнай постсавецкай краіны, якая б там была на перадавых гэтых самых пазіцыях стасоўна нейкіх там кібернетычных вынаходак. Ну, Кітай гэта не постсавецкая краіна, гэта просто краіна. Так, ну, і таму, каб гэтаму навучыцца і потым гэта неяк прывесці ва ўкраіну, у сваю краіну, з якой выехаў, для гэтага трэба паехаць дзесьці і гэтаму навучыцца. Ну, немагчыма навучыцца, скажам так, нейкім рэчам, якія ў тваёй краіне просто не робляцца, не развіваюцца, просто взяць і навучыцца і пачаць іх рабіць і развіваць. Каб іх пачаць рабіць і развіваць, трэба іх з нейкага іншага места, скажем так, прывесці. Як мінімум, гэтыя веды, тэхналогіі і сістэму. Таму я не бачу нічога адмоўнага у еўрапейскай сістэме адукацыі. Ну і павернемся да таго ж да Паўла Латушкі. Ну, ён там у 20-м годзе ён стаў раптом, ён стаў гэтым самым апазіцыянерам. Да 20-го года, здаецца, з 90 там якогось, не памятаю, ён спакойна сабе працаваў на Лукашэнку, быў там з міністрам замежных спраў, там яшчэ кімсьці там паслом, здаецца, у Сполучаных Штатах, ці дзесьці там у Еўропе, дакладна ўжо гадаю. Скарацей, спакойна сабе 25 гадоў працаваў на Лукашэнку, не думаў. А тут у 20-м годзе вырашыў, што настаў зоркавы час і трэба ставаць апазіцыянерам. І заснаваў ён гэтую нацыянальнае антыкрызіснае ўпраўленне, НАУ, так званае, типу
нібыта асобная арганізацыя ад офіса Ціханаўскай, хаця по факту нічым не адрозніваецца. Ось, і пачаў гэты Павел Латушка штосьці апошнім часам неяк плюс-мінус актыўна піарыцца, таму што так пару тыдняў таму у Варшаве на яго быў здзейснёны напад. Яму на галаву надзелі смеццёвы пакет і хацелі, напэўна, задушыць. Потым, як выявілася, калі затрымалі і хацелі там дэпартаваць гэтага чалавека, ён заявіў, што Павел Латушка $300 яму маў заплаціць за вось гэты напад, нібыта інсцэнаванне вось гэтага нападу. Такі вось Павел Латушка папулярны, і вось Павел Латушка ў такой небяспецы, што вось нават на яго з цэлафанавым пакетам у Варшаве нападаюць. Ось, і на гэтым тыдні таксама ўсплыло, што нейкія там, ну, не дикпікі, як Стрыжак ён адпраўляў некаторым там беларускам, ось, а проста нібыта там да кагосьці нібыта дамагаўся. Звычайна Павел Латушка пачаў гэта ўсё запярэчваць. Ось, і вось такая ебанутая, откровенная подсветка уласных асобаў вельмі смешная. Для таго ж, так, калі можна так сказаць, падкатвае шары свае Павел Латушка да беларускіх добраахвотнікаў, узгадваючы у сваіх стрымах расійскамоўных пра тое, што вось мне напісалі нашыя героі, хаця ўпэўнены, што ніхто Павлу Латушку нічога не пісаў. Ось, і калі вы падпісаныя на такі канал, як кепскія гены, яго вядзе камандыр беларускага корпусу пан Радыон Гена Батулін, ось, ён даволі пряма адказаў пану Латушку, што яму, робячы такія заявы, трэба быць вельмі асцярожным, што ён, скажем так, крочыць па тонкаму лёдзе. Ось, і потым за все гэтыя словы давядзецца адказваць. А як мы памятаем, інтэрнэт памятае ўсё, як ён памятае і тое, што казаў там Ціханаўскі, які таксама там трошкі пакрынжаваў на гэтым тыдні. В прынцыпе, працягвае ён збор сродкаў, збор каманды, якая там будзе наносіць моцныя удары па алкагалізму. Трэба толькі заданаціць. Ось. Зараз. В прынцыпе, у мяне на гэтым усё, але яшчэ ёсць пункт у назве. Але перад тым, як пераходзіць да гэтага пункту, я вам нагадаю, што было б непагана паставіць гэтаму эфіру падабайку і напісаць каментар. Калі вы глядзіце ў запісе, у вас увогуле поўны карт-бланш, вы можете і падабайку паставіць, і каментар напісаць, таму што відэо, трансляцыя ўжо выйшла як відэа. А тым, хто глядзіць у прямым эфіры, трэба будзе трошкі пачакаць, калі яно скончыцца, і потым ужо націснуць аднавіць старонку, і у вас з'явіцца магчымасць напісаць, як любіць казаць мой камандыр пакуль што батальёну Евген Карась, бесконца прекрасны каментар з 14 словаў. Для чаго ўсё гэта неабходна? Гэта неабходна для таго, каб алгарытмы Ютуба распазнавалі тое, што гэты контент камусьці цікавы, таму што сама праз падабайкі і каментары ён распазнае нібыта цікаўнасць тых ці іншых аккаунтаў да таго ці іншага контенту. Таму кожнага стрыму я пра гэта прашу. Таму што вы ж хочаце, каб не расійскамоўны контент пашыраўся і расійскамоўны адпаведна зменшылася. Таму вось трэба хаця б вось такую мінімальную працэдуру, як націсканне падабайкі і напісанне каментара ўсё ж такі рабіць. Трэба эфір з панам Карасём. Зараз пра гэта ўсё будзем размаўляць. Ось, а калі вы яшчэ вырашылі, што вам недастаткова проста там паставіць там нейкі палец угору і напісаць каментар, можете таксама падтрымаць яшчэ і фінансава уласна вашага блогера, якога вы глядзіце. Ось, для гэтага ёсць
Ось гэты QR-код, ось якога, які вядзе на Манабанку. Ось, калі у вас не працуе QR-код, унізе пад гэтым відэа ёсць апісанне. В описании есть посылание. Посылание на Монобанку, где вы можете падтрымаць мяне у вас. Ось, а калі вы знаходзіцеся у нейкіх краінах, дзе немагчыма выкарыстоўваць інструменты Монобанку, тады для вас ёсць унікальная платежная сістэма PayPal, праз якую вы таксама можете падтрымаць мяне. Ось, посыланне на электронную пошту, да якой прывязаны гаманец майго PayPal, таксама вы можете знайсці ўнізе пад відэа. Ну і да апошняга пункту, які я напісаў, гэта сустрэча з панам Еўгенам Карасём, якая адбылася ў мяне на тыдні. Не ўласна, што там Карась прыехаў там са мной пабачыцца, там павітацца і гэтак далей. Ось, просто прыехаў. Па-першае, камандыр майго ўзводу атрымаў чарговае ваеннае званне. І, власна, Еўген Карась, як камандыр батальёну, пакуль што батальёну, таму што ёсць інфармацыя, што будзем пашырацца, ўжо будзем полк. Палкоўнік будзе Карась. Палкаводзец. Ось, прыязджаў ён гэта ўсё тыпу ўрачыста зрабіць, і там давялося мне з ім трошкі паразмаўляць асабіста, перадаць гэтыя вырабы, якія, калі вы падпісаны на тэлеграм-канал, таксама можна пабачыць з дронамі і 120-мі мінамі. І бліжэйшым часам гэта ўсё з'явіцца на нейкіх зборах, якія пан Еўген будзе рабіць. Адну з гэтых штук уже камусьці там малі адправіць. Мабыць, гэта там будзе разыгрывацца не пад зборы, а мабыць, там нейкім асабістым спонсорам, якія там нармальна так падтрымліваюць, уласна, батальён Рейд, і, ў прынцыпе, дзейнасць Еўгена Карася. Ну і такое. Што з прыемнага магу сказаць? Што насамрэч пан Еўген даволі прыемны такі мужичок. І нават і на некаторых сваіх стрымах ён выглядае як там мясцовы бажавільны. Насамрэч вельмі разумны чалавек, вельмі прыемны у размове, і цікава яго заўсёды слухаць. Як мы не сказалі, ну, в прынцыпе, у чым я і засведчыўся, тое, што ён вельмі любіць паразмаўляць. Вельмі любіць паразмаўляць, асабліва, калі штосьці стасуецца работы ў плане нейкага там ваеннага развіцця, там перспектываў і так далей, як там ўсё працуе, як ўсё адбываецца. І там прям ён вельмі змяняецца, бо калі там на нейкіх стрімах там кажа, там я так натхнёна там распавядае пра тое, што ўсё всім пізда там, але забараняе ныць, то калі штосьці стасуецца чагосьці сур'ёзнага, ўсё там даволі так стрымана і даволі, скажем так, канкрэтна у гэтым плане ім даводзіцца, і прыемна проста нават сядзець і слухаць, калі ён штосьці распавядае з таго, што мае табе выконваць, скажем так, твае абавязкі службовыя. Таксама трошкі прикол вам раскажу. Зараз толькі перад тым, як расказаць прикол, я, напэўна, ўсё ж такі пакажу вам гэтыя штукі, якія я пану Еўгену перадаў, калі хтосьці іх не пабачыў. Каб проста вы малі разуменне, што да чаго адбывалася. Там пакуль падцягваліся іншыя
камандзіры чакалі мы там кагосьці, не сказалі, што у мяне ёсць там некалькі хвілін, каб гэта ўсё карасю паказаць там усе свае, ну бо ўсе ведалі, што гэтыя балванкі там стаяць і трэба неяк перадаць карасю. Вот такія, вот так яны выглядалі, ну і выглядаюць в прынцыпе. Ось і чым быў прикол, калі я ось паклікаў там пана Евгена яму ўсё гэта паказаць. Ось, гэта ўсё было вымкнена, тобто яно так не гарэла і не свяцілася, калі я гэта ўсё паказаў, тому што ён удзень прыехаў. Ось, і кажу, ось типа, пан Евген, дивіться, яку я штуку зрабіў. І ён такі падымаецца і глядзіць такі і не разумее щось такі, думаю, гэта што это за дрон, типа 8, ну гэта типа 8 дюймов, вот тут ёсць 8 і одна ось вялікая 10. Гэта 8, типа, я кажу, да, гэта 8, а тут 1 10. Ось, я кажу, блин, а як яно, типа, мае гэта ўсё падняць? І ён ужо просто столькі там сканцэнтраваны на тым, каб гэта ўсё там дзесьці ляцела і бамбілась, то просто думаў, што я зрабіў нейкую вынаходку, дзякуючы якой можна будзе там бомбіць. Ось, але не мог зразумець, як ось 8-дюймовы дрон мае падняць 120-міліметровую міну кудысьці панесці і кудысьці там яе скінуць. Таму ось такія былі приколы. А потым, калі зразумеў, што гэта насамрэч не больш, чым інсталяцыя, свецільнік, лампа, то там посмяяліся разом і, короче, такая даволі сяброўская усталявалася атмасфера. Ну і потым пасля ўсіх гэтых нарад таксама мы з ім там трошкі паразмаўлялі, сфотаграфаваліся, фатаграфію таксама вы можете побачыць у тэлеграм-канале. Я вам зараз кажу на 100%. Гэта ўсё было. Ось выглядала гэта ось. О, зараз. Так. І от так. Вот так мы выглядали с паном Евгеном Карасём. Ось, ну, як ви бачите, доволі таки приємний чоловік, приємно з ним розмовляти, доволі розумний. Ось, я вельми задоволений тим, що ось у мене такий ось командир. Ось, тому, мабуть, ближайшим часом, ну, я сказав, що я там познайомили мене там з ще одним чоловіком, який там медійний складовой, скажімо так, займається, і, мабуть, там ближайшим часом ніякі сумісні речі атрымаецца зрабіць. Десьці там пачынаючы ад агучвання некаторых там відэа, мабыць, напісання нейкіх тэкстаў, ну і па магчымасці тыпу дапамагаць, таму што там адзін чалавек, ён там просто ўсё гэта можа не цягне. Калі ён дазнаўся, што я сам магу не толькі там знімаць відэа, але мантаваць іх, далей працаваць там з гукам і гэтак далей. І што? Сказаў, што можа на мяне як на рабочую сілу разрахоўваць. Скажем так, у той час, калі я не займаюся выконваннем сваіх непасрэдных абавязкаў. Ось, таму, мабыць, бліжэйшым часам штосьці з'явіцца і на канале пана Карася. Ось, мабыць, нават і з маёй учасцю. Але бліжэйшым часам з таго, што я ведаю, гэта адна з гэтых вось штук. Ось з гэтых вось штук. А ось з гэтых штук будзе там дзесьці на якомусь зборы будзе разыгрываць. На якому, не ведаю, але сачыце, подписывайтеся. Калі я пабачу, дзе гэта ўсё з'явілася там у пана Евгена Карася, я гэта ўсё
у себе зарэпошчу, каб вы таксама маглі прыняць у гэтым удзел, скажем так, а я мог унесці сваю невялічкую такую лепту у тое, што трошкі дапамагу пану Еўгену Карасю. В прынцыпе, на гэтым ужо точна ўсё. Больш нічога распавесці я вам не маю. Адзінае, што хацеў сказаць яшчэ, выйшла цудоўнае відэо у спадара Эльгато. Можете прямо в Ютубе забіць ось Эльгато пра расійскую вату, уласна пра Дудзя, ось які там размаўляў з былым послом, там ім'ем там Сполучених Штатаў. І ось там прям усё ось пра расійскую вату, пра расійскіх лібералаў, якія ось антываенныя гэтых лібералаў, якія в прынцыпе такія ж самыя, як і беларускія, і такія ж самыя, як і украінскія. Ватныя, тупыя. Таму ось рекомендую паглядзець, паслухаць, там 19 хвілін всего відэа, але выкладаецца вельмі лёгка, глядзіцца вельмі лёгка, вельмі цікава. Вось будзе вельмі карысна так, у пэўнай аргументацыі у размове з усялякімі ватнымі даўбаёбамі. На Дудзя у нас багата хто наярював і наярює. Ну, то ж саме, як і на Каца на цього. Я не ведаю. Глядіть із цих російських недоблогерів, які там п'ють за Росію кожного разу. Карацей, ось так. Вельмі раджу паглядзець у гэта відэа спадара Эльгато. В прынцыпе, на гэтым у мяне ўсё. Дзякуй за тое, што глядзелі, пісалі каментары, думкі і выслоўлівались неяк на рахунак таго, што бачылі і чулі. Папярэдне, зноўку ж, на наступным тыдні, у нядзелю, калі штосьці трапіцца, так што я не змагу ў нядзелю ісці ў эфір. Я звычайна папярэджу, таму раджу падпісвацца на тэлеграм-канал, бо там заўсёды я папярэджаю пра тое, што ці будзе стрым, і калі будзе, то калі не будзе. Там аж не будзе. І все такое, таму раджу падпісацца, пасыланне ёсць нізе пад відэа. Ось папярэдне, на наступная нядзеля, 21 гадзіна, зноўку будзем стрыміць. Там ужо сплываюць 2 тыдні, якія Трамп даў Пуціну. Паглядзім, што з гэтага ўсяго выйдзе. Чакаю вас праз тыдзень. Слава Украіне, жыве Беларусь!